Добрай раніцы ўсім. Вітаю вас, мои шановныя. Так, мы зараз працягнем хуценька. Ось, гук ёсць. Вяртаемся ў гульню. Як заўсёды, шыкоўная заставачка. Пу, гэтая вочка. Гэты востраў. І гэтая музыка. Ваей, ваей. Канкискадорес. Грія. Востраў, які ўсё жыццё сваё змагаецца за волю. Пух. Ачмурэнны эфект гукавы. Антон Кастильо у галоўных ролях. Шыкоўна. Гэта лепшае, як гэта інтра, якое я бачу ў 25-м годзе, і 24-м, і 23-м. Шыкоўна. Проста якасна да немагчымасці. Карацей, слухайце, гульня мяне зачапіла і трымае так добра на сваім гэтым круку гульнявым. Калі так патлумачыць проста, я тут без стрыму шмат што зрабіў. Давайте пахвалюся. Опа, бачыце гэтую частку выспы, якую мы з вами першую адкрылі. Я толькі не памятаю ў другой частцы, на другім стрыме, карацей, так, на пазамінулым стрыме. Вось мы адсюль з малой выспы гэтай пераехалі вось сюды, ну і перамясціліся вызваляць вось гэтую частку. Карацей, я ўсё зрабіў. Усё. І дадатковы. І зараз я ведаю, што, да чаго, і чаму, і каму. Вось. І недастатковае. Вось тут есть у нас Spec Ops яшчэ, але гэта я пакіну на самы апошні стрым. Вось гэтыя спецыяльныя аперацыі, гэтак далей. Вось гэтае вось проста называецца аперацыі. Яно нібы збочнае, але мы гэтае зараз з гэтага і пачнем. І ўжо потым мы перамясцімся у... Ведаеце, я б хацеў вось сюды, Эль-Эсте. Яно таксама невялічка такое. Вось гэтая проста невелічэзная, бачыце? Вось, бэжавая гэтая штука, да, халера тут усяго. А гэтая паменш, мне падаецца, вось з гэтым скончым, потым гэтая ўжо потым непасрэдна з Кастильо будзем завіхацца. Карацей, што мы тут зрабілі? На мінулым стрыме нагадаю, што Хосе Кастильо атрымаў стрэл ад дзіцёнка Антона Кастильо праз тое, што не захаваў нічога фамільнага, ну, карацей, адлупцавалі яго. Так, мы намагаемся сюды даехаць, і у мяне з'явілася вось што, чакай, ці мы там гэтую сабаку мы сабе, чорізо, ну, такое, слухайце, я б не сказаў, што добры паплечнік. Ён толькі адцягвае ўвагу, але гуапа. Гуапа ў нас зараз увогуле. Гэта машына. Дай пакажу дэталі. У нас усе 3 ўзроўні ўжо адчыненыя. Ён у нас і генеруецца, і карацей ён проста неверагодна моцны, калі мы завіхаемся з жывёламі. То бок мне там трэба было, дай узгадаю, кагосьці заваліць, і на мяне напалі зграе, карацей, там гэтых шакалаў ці кагосьці падобных. Адзін укус мінус шакал. Карацей, ён усіх на сябе сцягнуў і даў ім піздюлей.
Па калекцыях нічога цікавага тут я ўвогуле не зразумеў гэтага вось функцыянала, які тут ёсць. То бок нейкія дакументы ходзіш сабе, збіраеш. Гэта, мабыць, гэтым лора-дрочарам будзе цікава. Ну, мне такое. Я скажу вам шчыра. Але што спадабалася, дык гэта тое, што я да халеры чаго знайшоў у арсенале. Ну, вось, што мне спадабалася, я сабраў сабе, гэта ў нас снайпер, правда, марксмен. Марксмен, вось толькі бы гэтыя нагавіцы, штаны засталіся. Бо остальное ўсё марксмен. І потым будзе гэтым, я так разумею, дадатковы эфект ад усіх гэтых вось рэчаў, крадзей прышпіл. Але гэта яшчэ не ўсё. То бок, шыкоўная бляха, гэта алігатар. Гэта яшчэ не ўсё. Глядзіце. Так, што там? Ворагі едуць. Глядзі, што зараз прыедзе. Вы бачыце гэтае? Што я сабе тут прыдбаў? У параўнанні... Цішэй, супакойся. Карацей, вось такую сабе брыку знайшоў. Шыкоўна. І на танкі, дарэчы, пакатаўся. Мне спадабалася. Ще раз паўтараю, гульня мега топ. Калі не гуляліся, ёб вашу мать, во што вы ўвогуле гуляецеся? Ну, адпаведна, і музыка тут шыкоўная. Стоп. Не ведаю, на што мне гэтыя рэчы, але яны збіраюцца, часам на мапе з'яўляюцца. Я заберу гэтае. І всё, паехалі. Нас чакае наступная місія. Мы яе выканаем і перамяшчаемся на другую частку гэтага вострава. Будзем вызваляць яе. Дарэчы, куры, бачыце, бегаюць. Так, ён там унізе. Бачыце, клічнік. Куры. Куры я таксама, слухайце, збіраў. Мне падаецца, 2 ці 3 я ўжо знайшоў. Размаўляй за мною. The army's got a checkpoint, and it's cutting off one of our supply routes. Taking it out would be a big help to the cause. I appreciate it. Усё, дзе ты мне паказваеш яго? Я так разумею, вось тут гэта ўсё яны мне зараз паказваюць, бо ўсё, што тут мы зрабілі. Так, паціху патроху яно расце. Гэтыя нам далі дадзеныя, вось гэтыя. Дарэчы, найбольш, мабыць, бессэнсоўныя місіі, якія мне не вельмі падабаюцца, гэта вось паспець адабраць у ваяроў, у баявых гэтых падраздзяленняў Антоніо, адабраць вось груз. Там нічога цікавага. Паспяваеш там на верталёце ці наш... Во-во, глядзіце, дзе з'явілася. Ачмарэць. Дзякуй, як-небудзь. Вось, і карацей, проста ляціш. Я найчасцей там беру проста не гелікоптер нават, а тут ёсць такая брыка маленечка аднамесная. Ну, карацей, як-небудзь пакажу. Стоп, а чаму? 190 метраў далей пешшу. Ну, давай пешу. Будзем пешкі. Гэта мы ж на гэтым стрым скончылі. Памятаеце, там гэты шаленец, які займаецца там палівам, там штосьці запускае, ўсё вось гэтае. Філ, падаецца, так яго клічуць. Во. Гэтая баска ягоная. Давай схаваем пакуль што зброю. Давай. Дизель, что ты хочешь от меня? So sorry, caves here, almost time for Jose to see our masterpiece. Feeling magic is almost ready. Боже, ні халера не зразумею, што ад мяне патрабуецца. Галоўнае, што мне дадуць нейкі шалом антыхімічны.
Давай. Okay. I'll dump Philly's stuff on his work table. Некие платы принесли. Billy! Yeah, Hiro. Got your stuff! Why is Daisy wearing an IED? Sometimes Ого. you gotta hurt the ones we love, Hiro. Вибуховка After, прикрушена she makes чомусь. some napalm for us. But first, I gotta Я beat щось задумав. With a crockett. Yeah. He fires off the Philly magic. That's my Daisy! True love. Іначе чомусь мені нагадує кофемолку. Гэта ягоная машина. Кто там что? Jeszcze żadaючи? О, некий лист. Хлопцы, что вы такие изичные? Я сподіваюся, вы только отсюль будете атаковать. Кроху полегчится мне задача. Так, глядите, там ще справа все ж таки уваход. Так, Гуа, пойди туди. О, як я далеко. Давай, займися їм. Глядите, що зараз буде. Тра-та-та, тра-та-та. Давай ще його. За ногу. Завалив. Малайчина. А далее что? Get him! Ну ні, это не серьезно. Ты что, шалёный, ты что? Там зим хтось. О, бляха, а я тут бадяюся, я навіть ззаду подійшли. Амаль что ноускол. Halfway there, Hiro! Only halfway? Daisy's doing the best she can! Тут вот кулемет у нас мается. Кто, блядь? Воу. Что, ляди, охренели, ты что? Кто там сховался? А ну, гэта нельга было чапаць. Гэта нельга было чапаць. Добра, я зразумеў. Давай, займем тут позицію ўжо. Няхай так і будзе. Можа, Гуапа там знізу будзе бараніць нас. Хлопца, ви де? Just need a little bit more napalm! Та, ён напалм робіць, серйозно? Ти настолько отбитый? Чекай. Хтось ці оттуль іде? Цікаво, знизу ці зверху?
Ти як тут опинився? Фіу. Нічого, здарається. А, усьо? Ізі-пізі. Каб не моя дурная голова, уже б справились давно. blow themselves up! Oh, they're about to. Давай, давай. Но. We gotta get this truck out of here. You have to take care of this old Daisy. Don't let these dirty soldiers put their hands on her. Kiss Daisy goodbye for me, okay? Ay, coño. Так, що нам тут треба зробити, чекай. Так, где the main tank looks pretty vulnerable. Ну, поспробуем. Як завсёди хиляємося, ось так. Штось натиснуть, від мене потребується це що? Fuck that shit. То може подорвати просто, алло. Гуапа. Ходи сюди. Пригоже. Billy, it's done. Daisy's. No, stop. I want to remember my Daisy the way she was. She loved you. Only had good things to say. Okay. But she didn't die for nothing. She blessed us with gallons and gallons of her sweet, fiery sweat. And we're going to rain that sweat down on Jose and wash him. Шаленец. Натуральный шаленец. If only Daisy had lived to see it. I know. I'm sorry you lost her, Billy. Just a machine here, don't be weird. Хто б казав ще? Тогоду, хтось так, як рицари на коні. Так. Яшчэ ёсць задача ад гэтага хлопца? Усё? Па сутнасці. Давай паставім пакуль што тут. Давай паглядзім на мапу. Так, гэта было апошняе. Гэта было апошняе ад яго. Значыцца, вось на гэтым кавалку у нас нічога не засталося. Ну што, прыйшоў час Сіра пердіда, конучо, ля йоха. Так, не, люди, это уже не тое. Раз, два, три. І трэба перанесціся. Пытанне толькі... Чакай, аво, вось тут нам трэба будзе спаткацца. Так, дзеля гэтага, ну... Давай сюды, мабыць, правда? Спадзяюсь, тут дарога добрая. Так. Oye, Clara, I'm near El Este. And history is repeating itself. What do you mean? This is the land where legends are born, Danny.
The 67 revolution started in El Este. El Tigre, La Quimama, Lorenzo, Lobo, they led the guerrillas who overthrew Castillo's father, Gabriel. Libertad is taking that full circle. And they know I'm coming to give them the good news. El Tigre is very, very excited. Promise. Hey, over here. Хутка, почекай. Беніто бэнг-бэнг. Што ў нас ще ёсць? Больш нікога няма. До речі, з гэтым функцыяналам таксама не разабраўся яшчэ. Vuelta, Philly. Hiro, I hear you and Chorizo are getting along these days. That's good. He always likes the dangerous types. But listen, you got important shit to do. Grab me a military plane, okay? Air bases are full of them. Oh, and a pitching machine too, like the ones at Baseball Diamonds. Anything else on your grocery list, Philly? Can I grab you some cervezas, maybe? Already drunk on inspiration. Just watch out for those anti-air guns when you're flying. Unless you want your ass shaved from underneath. Well, El Tigre? that's me. Колькі розмов божих, ну. Libertad's chosen one. Так, Not так, a kid. той самий. It's not. Your baby tigre. Don't worry. I'll make sure you don't end up one of Benitez's Та божих, не заховайся вже. Who's Benitez? Head of Castillo's navy, a real sea monster. She likes to hang traitors like fish for all of El Este to see. Pal carajo. Well, I'm in El Este now. I love it. All of it. You, have a long night? The rum and coke was flowing last night, baby tigre. Minus the coke. Been there. I'm sending you some photos. Should help you find us. Is that a crab rock? See. Call me when you get there. And bring grappling gear. You're going to need it. Now get moving up our mountain. We can't wait to meet you, baby tigre. Так, забраліся да халеры размоў. І я так разумею, што мы занадта рана пайшлі з той лакацыі, бо мне далі замову, калі раптам вы не зразумелі, скрасці самалёт. Чакай. Я пакуль што не бачу. А ну сюды. Мо, флайбол. Мяне гэтае цікавіць. Дзе яно? 6 кілометраў у той бок. Так. Ну, я ж кажу, што зарана я з'ехаў. Вось. Значыцца, куды нам? Кірія-грія. Я вось не памятаю, дзе гэты прышпільны не гелікоптер, як яго назваць. Ну, типу квадрика, ён такі. Больш на квадракоптер падобны. Got some intel you could use. Давай, што ў цябе? Something for me. Danny, soldados have set up a checkpoint nearby. Take it out, and Yara will be a little more free. Thanks a million. Так, кліф чекпоінт. Толькі мне падаецца, гэта не тут, не на гэтай выспе. А не, глядзі ты. Нішто сабе, якім... А, ну так, яно ж было чорна ў мяне тут. Таму я не праязджаў там. Ну, карацей, гэта ўсё дровязь. Дзе... О, я памятаў. Так, вось яна. Добрая брыка. Падабаецца. Паляцелі. Знову знайомий голос. You are dead. Tripwire. Got to be careful. Nothing next. We've got Outcast 3401. A heavy hitter. Straight out of the farm system. Давай, підбігай сюди. Не ти. Too nothing for a brave For Outcast,
Enough for baseball. Let's see if this outcast can turn it around. All independent radio, television, and streaming channels are not permitted without approval from the Ministry of Culture. Ну все? Не, хтось ще живе тут із їх. Червоно підсвічує. Ти що таки? Se prohíbe estrictamente ¿Está? la reventa oficial de mercancías. ¿Y он тут? Todos los productos, incluyendo la gasolina, suministros para la construcción y suministros médicos, deben ser comprados de negocios registrados. Mantengan la fortaleza. Ключики маємо. Так, шукать унутры гэтай зоны, кажуць. Але мне трэба вызваліць, і should check the baseball diamond. Што за нах? A special announcement from el presidente Anton Castillo. Гэта якія яшчэ дыяманты на полі бейсбольным. Як яны выглядаюць? Гуапа, ты ведаеш, што мы шукаем? Не, там было... Чакай, вось гэтыя два, можа, іх можна вызваліць ці як? Та на здароўе. Хлопцы, бяжыце. Халера, прыдуркі нейкія. Так, тут трэба паднесці цела, але гэта не. Крыху грошыкаў. О, шмырэць. Anyone reading, listening, or watching fake Yaran content must be reported to the PDP. Poisonous philosophies spread. Гэта што такое? Better not question the Philly magic. Так. Ну, вось мы пайшлі зараз за гэтым самалётам, так? Наступная задача, про якую казаў Філі. Cualquier acto sospechoso a los PDP inmediatamente. Un verdadero Yaran ejerce solidez y vigilancia para proteger a su país. Колькі там 2 кілометра было, правда? Адзінае што кепска, не, кілометр. Калі вось лётаеш на гэтых сродках, тыпу гелікоптера ці вось гэтым дронам карыстаешся, то мапа не выведваецца. Яно, вядома, прышпільна, яно даволі хутка. Вось, але калі справа ідзе пра выведку, пра зоны, пра лут і пра ўсё астатняе, з гэтых сродкаў нічога ты не зможаш зрабіць і знайсці. Трэба хадзіць пешшу, ездзіць аўтамабілямі усялякімі, гэтак далей. Візанці, квітанкі. Так, тут ще й лётаць можна, так? Ты што? Мы ж на мінулым стрымы нават самалётам кіравалі. Так, блядзі, я вас зараз пашчоўкаю усіх тут. Самолет мы не шапаць. Дзе гэта равуха? Ты паглядзі на яе. Так, а гэты схаваўся. Ось так, добре. Ну то поехали. Полетели, я б сказал, нават.
З якого тут боку у тебе садиться, гей? О боже, не-не-не, не туди. Дані. О. Got to get in an hour. Холера, я уже не памятаю, на что тут натискать. На пробел. Полетели. Злегка так кривовато летит, не? Хотя не, самолетом тут кіраваць такое себе, не вельмі прыемна. Яшчэ ніводнага разу не садзіўся, але мяркую, што зараз нам прыйдзецца гэтае зрабіць. Дзе там, во, взлётна-пасадкавая ёсць. У аўтаматычным рэжыме нейкім. Так, ангар. Ёпта, усё? Изи-пизи. Ah, it's beautiful, Hiro. Time to walk the Philly magic. I'll see you back at camp. Я штосьці не памятаю, каб я тут бадзяўся. Danny, we've picked up some intelligence on Jose. I think he's starting to crack. So things are going to get crazier. Just what I need. Just keep up the pressure. I'm heading back to the Montero's farm now. See what I can do. There's always something to do on a farm, Danny. Nice try, Clara. But you're a city kid, like me. Danny, Знову розмову по телефоні. What's going on? we need to figure out next steps. I'm on it. See you soon, Espada. Усё, ці яшчэ штосьці можа вылезе. Металабрухту назбіраць, не? Што тут ляжыць? Так, ну давай глядзець на мапу, што ў нас там наступнае. О, нам сюды трэба. Юстіка Монтеро. Монтеро, так. А не, слухайце, мне не. Во, глядзі, што мы зараз мы сюды спачатку, а потым сюды. Каб усё было гэта арганічна. 420 метраў. Давай подбежим. Может, щось цікаве по дорозі знайдем. Так, нейкая гір'я стаіць. Йоу, чау, стой. Guerrillero! What can you tell Come me? here! Danny, they put a fucking anti-aircraft cannon on my family's land. I'll mark it on your map. Appreciate it. Дякую. Ну, гэта, я ўпэўнены, не тут будзе.
Так, тут все ж таки пусто. Давай сядем сюди. О, який блакитний салон. Так, хлопці, ми приїхали вас визволяти. Shit. Checkpoint. Хе-хе. Back up now, okay? Careful, Danny. Топ, завчасно. Truck. Воу, тишей, перенабиваюся. Что ты там себе дозволяешь? С пистолета у меня целись, ты разумеешь, на такой отлеглости? Так. Here you go. Бум. Дон-добідон вітанки, ради бачить. Як справи твої? Що цікавого відбувається у житті? Мерда, не кажи. Так. А мені зараз подобається, коли захоплюєш гэты КПП, то одразу з'являються ось наші хлопці. Ось. А ворог ще катається по гэтых дорогах. Marking an anti-aircraft cannon on your map. The Дякую. local farmers would be real grateful if you could remove it. Gracias. Все, дякую. Так, у нас тут аж 2 пакунки, які нам треба знайти. По мапі бачно. Ось, і коли, відповідно, вороги ще користаються гэтою дорогою, ой, тут, бляха, вони їдуть просто у пастку. Починається така стріляніна жорстка. Чекай. Некая дошка. Deer hunting spot. Так, полювання на оленя. Гэта моя праца. Слухайте, а чому я знайсці не магу штосьці? А, усё. Знайшоў, я на мінімапу не гляжу. Хожу, шукаю толькі гэтыя кропачкі. Дякую, добра. Так, вітанки, паціху, а ты ўсё з дыктатуры змагаешся? Ну, дык так, упляліся ж усё ж такі у шэраг гэтых гульняў, а 6-я, мабыць, адна з найлепшых гэтых гульняў, мне падаецца так. Ну, карацей, шыкоўная гуля. Так, усё. Там я бачу яшчэ скрынька ёсць, якая мне патрэбная, але адзінае, што, бачыце, нейкай скале яна. Вось там. Ага. Ось сюды давай. Ніхера сабе. Як гэта ён адразу зачапіўся за другую? Ось так. Ну, гэта дробязь. По факте. А, о, приехали, бачите? Зараз им потлумачать, куди вони приїхали. Так, ходи сюди, нам треба... О, давай ось сюди, телепортанемся. Oye, Danny. Оя, як справа? Чому мені? Що ти носиш, чоловіче? Ти, бляха, здимі гэта. Так, амігос. Це добре був капелюш ось гэты. Ідас, о. А то апранув, бляха, толькі атрымаў адразу апранув. Якой халеры? Не зразумела. Марксмен? А, не Марксмен. Шкода. А тут что з'явилося?
херня нейка. Bullets are easy. Finding a set of good tools. You better have rum. Так, не транзи меня. Давай справа. So what's our next move, Espada? You got any ideas? You're not listening. You're not listening. Shut your mouth. We have to hit Jose's tobacco. Heard enough out of you, Singao. You just gonna let this happen? Long time coming, Danny. Montero Justicia. Stop! Your brother's a traitor. See, and he'll spend the rest of his life making up for it. You ready to look in the mirror and admit your mistakes? You first, Camila. Fine. I voted for Castillo. I didn't want to, but Viviro was going to make us rich, wasn't it? Mierda, I doubted you. All of you. I blamed you for not being guerrillas. But Papa was right. To get faith, you gotta give it. If you want Jose, you have to think big. Hit him where it hurts. His tobacco fields. We tried that already. No, all of his fields at once. Draw his soldiers out, leave him open. That's smart. Well, lucky for us, Philly plans ahead. Me and the hero got you covered. Good. We divide our forces. Targeted strikes, checkpoints, guard posts, everything. In and out. And then we hit that airbase hard. Now what the fuck are we still doing here? Dale. Давай за зброю Hasta el палить. final, Roberto. Пали. Братан, ты винный. Hasta el final. Ты мусишь свою сестру подяковать за то, что она тебе ратует сраку уже другий раз. Napalm Niño. А, не, ну только не самолет. Ну, коли ласка. So you flown this? No, never. I'm afraid of heights. But I'll be the wind beneath your belly. More support while you rip Jose a new one. oh, Hiro. You're gonna need my soundtrack. Philly Magic, babes. Він такий незручний. Усі на місце, вітаночки. Okay, Philly. Let's see what you got. Давай, полетели. Что тут зробиш уже? Fucking Philly. Оле, летим. У неба. Torres, I'm here. Napalm Niño. All good up here. Ortega, let's fucking go. We draw out Jose's forces and leave the airbase open. Then we hit him with everything we got. Let's kick some ass. Так, нам треба 8 польов спалити. А яким чином гэта зрабіць зараз? Можна контроли поглядеть. Machine Gun, X-Rockets и что? Все? Holy shit, Philly. Оборота не снижай. Boom! Fuck yeah, Philly. Еще это под музыку. Ой. Воу-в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 оу. Шакал, блядь. Не-не-не, не треба так. Давай. Все. Опошнє поле? Ні. Слухайте, ще 4 поля.
Та йоп, пересити з ритм керуванням. Все одно 4 показує. Так. Тобто все ж таки треба збити стоє поле. Без гете. How you like that, El Pequeño? Still got more to burn. Hell yeah! Yeah! Almost done. Так, ну що, у нас тут некие самолеты, я так розумію, правда? Не, это просто наземные цели. Ще одно поле. Oh, hell yes! That takes care of the Viviro. And you're next, Jose. Gotta get to that airfield. Чекай, где мы там зубился я. I don't see anybody yet. I think we're clear. We're south of the base, ready to move. We good to start shooting or what? 3 o'clock. Open fire. Я так розумію, мені зараз треба буде їх рятувати, ні? Watch your fire. Hold your position. Don't move until I say. Flanking on the north side. They won't know what hit them. Come on, compay. Let's move. Oye, we're in ahead. We're taking fire. Move, move, move. On the right. Don't let them pin you. Shoot those fuckers! Fire now! Anything you got! И он як для самолета надо медленно лететь. Мне подается с такой же шуткостью, амаль что летит геликоптер звичайный. We're getting hammered out here. Where's our backup? Hold it down. Support is on the way. Guerrillas, give me your status. Holy shit, Espada. They never saw us coming. All good up here. Starting to believe in that Philly magic. Took some hits, but we're okay. Basto, filtrar el pequeño down to sight. Good work, guerrillas. Search for any gusanos we might have missed. Danny, meet me at the airbase. You and me got a date with Jose. You got it. Espada, you okay? See, now get your ass over here. On my way. Дык, чекай, мы что, сядать будем, чи что? Almost there. Where's Artani headed at? One of our guerrillas said he spotted him in the control tower. Okay. Heading there now. Ну, нормально. Нормально, кажу. Хто там поставив гелікоптер палаючий? Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. О. Давай. Давай, поворачивай. See, now get your ass over here. On my way. Almost there. Where's Artani headed at? One of our guerrillas said he spotted him in the control tower. Okay. Heading there now. Да не.
Я тут був, до речі. Просто бадявся і вивідував, що до чого тут. Чекай, там було щось ще. І сюди. Hey, he's not here. Coño, you sure? Little come mierda could be hiding in some tight places. No, he's... Опс. Hijo de puta. А я вам зараз покажу одну зброю, яку я так само чиню, покуль бадявся по мапі гэтай. Так, гляди. I'm going to take you somewhere special when this is over. Yeah, boy. Beautiful place of the Costa Viara, my private island. Love the amazing sunsets in the whole ocean breeze as I piss down the Так. throats of everyone you care about. Ти погляди на його. Мне не подобається ось тут з ним змагатися. Your revolution ended before it even started. І ми тут We are the Trojans. This is our destiny. так. Як вам фейерверки? First I will kill you, then I will Гляді, як він від мене тікає. through the streets of Esperanza. I am General Jose Castillo. I am a killer. I am a lion. Ідзе ён там. Гранада. Не бачу гэтага чала, які там стаіць. I saw you in the bell tower. Воу. I thought I killed you, but it's okay because now I can put your fucking corpse on display for all of you.
100 петушара. На тебе. ВРВ, витаночки. Минус Антошка? Не, ну только не сипаты, Хосе. І шаг краті. Нормаль грызеш. Слухай, ось тільки не розумію, ведаєш, що ось ця прилада з ракетницею, ну, типу там фейерверки гэтыя. Одного залпу хапала на тое, каб збіць гелікоптер. А вось толькі супраць боса, бачиш, яно неэфектыўна абсолютно ніяк. Got on cigarettes? You couldn't find these out here. Anton loves me. He'll send this army to rape and murder every one of you fucking Monteros for this. You'll see no Anton. Or your true Yaren friends. Я думаю, што гэта босс Гвинтокрыл. Як у контры, памятаеш такую гульню на 8-бітцы? Была контра, і там так само, я пам'ятаю, був один з босом гелікоптерний. Is there enough of him left to bury? But this blade doesn't really say Yara's mind, Мяснік. does it? Оу, є. You took my land. You took my papa. And now it's time to give. Ой, малая. Ачмурець просто. Napoleon el Pequeño. Ель Пекенья. Так, дзяцей прибраць. I remember it. Малыхі такія падабаюцца, а то самоупэўненая, ты паглядзі. Дзе залез, там і злез. Пра такіх кажуць. Good boy, Chorizo. Дзяўчыны, ляскайце, давайте, у долонькі. Не, ты быў пиздюком, ты не памятаеш контру? Падаецца, ремейк зрабілі зараз. Did he get a choice? Did he get to see us win something? You never would have won anything if he was still here. How the fuck would the Queen of Libertad know? I know he was never going to give you the farm. Менш Camilla, бухай, дурень. or the camp. But look Лепш what you будзе. achieved. Espada, you are what the camp needed. You are what Libertad needs. You are the one to help us take down Castillo. She's not wrong, Espada. There's no future for the West without help. And there's no future for Libertad without the West. Monteros don't shake. We А dream што яны робяць? To the Montero. Алкаши. to the future. To the future. Ці я глядзеў оно мінулую. Слухай, не даглядзеў. Я пашаў, не даглядзеў. Я пачаў, а чакай, калі яны у пятніцу, у суботу я ўвогуле толькі пастрымеў. А ў пятніцу трохі працы было, я памятаю, пасля абеду. You want to confess? Confess. Крадзесь, хвілін 20 недзе я паглядзеў Never even толькі. lied to say. Why? He was an asshole. Why? He was weak. Me papa had a saying. God gives victory to the lions. Sounds religious. Mi papa loved Jesus. He would always say, Jesus would make an amazing Yanin Presidente. Mi Anton always remember, Jesus was both the lion and the lamb. Rule with strength, but understand suffering. You Капец. believe that? І чим ти покутуєш, чим ти ахвяруєш? Your grandmother and I were left to survive alone. She would always remind me of my father's obsession with that verse. She hated it. Why? Because he had it all wrong. Be the lion and the lamb? No. She would say, Anton, there are lions and there are lambs. Rule or be ruled. A Castillo must be a lion. For Yara is full of lambs. You don't talk about her. She was always strong, smart, powerful, but a woman in Yara. And in those days, she had the wrong skin to breed. Видав базу,
Та ну, гэта прымітывізм. Гэта, ведаеш, што тая самая формула існавала з... Божух, нас з заснавання, мне падаецца, са з'яўлення Homo sapiensa. Давай так, шчыра. Гэта не база, гэта лайно. You are a lion. And we eat the fucking lambs. Узята пахавальнае вогнішча. Увесь касцёл у попел. Усё. Монтеро з намі. Danny, the West owes you its freedom. But we need to build momentum or the revolution will fail. Maximus Matanzas and the legends are out there, and they need your help. I hear you. Thanks, Clara. Клара, нейкая ти ниєш. Ти така добра була. Оу. А ти бухаєш усе. Que bola, espada. Are you good? See, busy but good. And you know what? I'm finally catching some sleep. Forgot what that was like. You've been keeping Нарешті. us a long time, espada. Yara owes you a good night's sleep. Rich Cusanos don't deserve my presence. О, куди сховала я, бутильку. Так, добре. Ми тут скончили, подається, більше нічого нема, правда? Гэта ми зробили. Чекай. Гэта все зробили. Єдине, що бачите, ось тут я не вивідав нічого, там нічого не збирав, але повинно там щось бути. Ну, але такі дробязі, які не варті уваги. Ну, і тут, відомо, так само. Не добігав. Може, калісті. Гэта я зробив. Давай, вертаємося на гэты Сьерра Пердида. Ось, і полетим одразу на тое место, дзе нас чакае. Забыўся, як яны завуцца, гэтыя мясцовыя. Got word that a checkpoint's been finding escape outcasts. You should go pay them a visit and tell them what a good job they're doing. Thank you. Пытанняў няма, абавязкова завітаем. Давай сюды. I think they're monitoring the airspace. Better stay grounded here. Яны тут манітораць. Ці гэта проста кажаш? Так. A la piña. Курва. Гэта кепска, што яны кантралююць акурат побач з намі. Нормас. Сели. Так, кто тут что обороняет? Ника Великая Будынина. Okay. Watch yourself, Danny. Что такое? Что ставилось? Что я там? Идти спать. Так, так. Так, ведаеш, чого не хапае песні Мікі Мауса з фільму Full Metal Jacket? Ой, я таких не ведаю нават. Full Metal Jacket. А, гэта ж сталёвая абалонка. Гэтае кіно, там, дзе люблю зранку адчуць водар напалму. Про яго. Так, а дзе гэтая вось скрыня, якая на мапе ёсць, і нам не патрэбная. Это вельмі добрая скрыня. Лепей казаць, правда, куфар, але там не менш. О. Так, куды нам на выйсці? Гэта фільм... А, Апокаліпс сёння. Гэта не тое. І тады не памятаю, Мікі Маус. Я так не узгадаю табе. О, гэта што ў нас? F&D Takeout Soldiers.
See you here. До речі, де мой гопа? Подівся. Я тобі натисну на алерт. Ніхто і ніколи не натискає. Ой, вибачаюсь. Это свой. Покуль я тут живий, ніхто ніколи не натискає на алерт. Все зрозуміли? Хабана. Бум. Як ми, га? По спортивному. Візантик стелс здарився, так. Не, ну я вже адмовився давно від стелсу, простое, що ось гэта зброя, яку ти бачиш у мене в руках, яна типу тут і називається ці то гістаричне, ці то елітне, щось подобне, і на її немагчыма прилепіць глушитель. Ну, такая ось невеличкая дробязь. Трошки... Не-не-не. Давай. Что у тебя? Оля. There used to be a theme park nearby before the military took it over. Now they use it to land and fuel up choppers. You could probably wander through most of the park without being caught. But once you get to where they keep the choppers, stay sharp. Thanks a lot. Добре, так. Чекай, нам треба. Ось нам сюди треба, бачите? А у нас тут... ось, треба ось так летіти уздовж. Ну то добре. Полетім. Альбо, слухайте, може лепш. Ой, зараз буде, гляді, що. Едуть. До речі, тут гэтыя шипи, яны праз гэтыя спыняюцца, бо ім колы прабіваюць. Добре, ведаеце, што? Зараз зноўку пакажу, што мы праляцелі, да? Кавалак вось гэты, і ён нас не адчыніўся. Нам трэба ўсё ж такі выклікаць сваю машыну. Адкуль ты поедзеш? О. Ось так яго, ну. Пута мадре. Ти що там бикуєш? Що ти скачеш? Послухаєш при махчимості? Добре. Може, я щось і чув такое вже, просто забувся як. А гэта што такое цікаве? Маленькая чырвоная кропачка. А з ножика пачыкаць і з лука? Можна. Усё можна. І мачете у нас ёсць у кішэні, то бок трэба проста падкрасціся. Вось, і лук таксама ёсць, але ў гэтай гульні лук, ну ведаеш, такое. Гэта калі Tomb Raider, то ще можна меркаваць, а тут не. Мне не падабаецца проста. Якія? Вось у гэтым лягеры? У гэтым вось ты кажаш, о, тут жоўценькі дым. Ты глядзі. О, дык гэта проста шыкоўнае месца. А ну давай. О, блядь, ты што? Дани, ёб твою мать, стреляй!
Спалили. Згарэў на працы. Але што думаў, што ў яго вагнемёт дабівае на вежу? Курва. Я першы раз тут так падыхаю. Ну што, ніхто не выратуе? Ніхто не падыме? Зразумела. Those guerrillas need help. Так, ми тут побач з імі. Трохи інший накірунок тільки. Так, а гэтыя двое. Колькі ўсяго. Тут мапа. Я думаю, тут шалік, якого нам треба виратувати. До речі, не бачу ніякої гэтай сигналізації. Иди спать. Ровеш стоишь. Это, мабуть, свой выбежал, не? Так, это свой выбежал. Где там щечалик? Так, груз. Треба їх відтиснути гэты груз. Так, я бачу, ще стоїть скриня з ураном. І дзе гэтая скриня стоїть? Нейкая надто насиченая кропка опинулася. Скільки там, 50 буде? 50, добре. Вось што кепскага, да рэчы, вось тут, гэта тое, што гэтыя кропкі чырвоныя іх ніяк не захапіць. Яны так і пакінуцца чырвонымі назаўсёды. Все, что не трэба, я ўзяў. Хадзім. Нам далей ехаць. Так, кропка. Что ты себе дозволяешь, а? Сафари он себе тут придумал. Шикарная музыка, не? Se me acabó la cuerda.
Так, нашим потребується допомога. Ти як, малеша? Живий? Віва Лібертад. Так, по этой дорозі ми подивимося, не? Холера, кольки їх тут, ти погляди, ну. Уже третій. Заебали лазить тут. Стой, машинка, стой. I have more intel for you. Army's Давай. called for a resupply by air. Danny, get to the drop site first and get those supplies. Thanks. Это не цікаво. Як завсёди, бляха. Прихамував каля дерева тільки. Не, ну ти поглядzi, колькі гэтых конікаў тут. Oye, el tigre. Automatic crab rock. Very artistic. Lorenzo's the artist, and we Garriers are like the crabs. Hard shells, sharp claws. They fight from the jungle to give birth in the ocean. We fought from the ocean and gave birth to La Revolucion. See, I got it. Take the footpath up the mountain, very easy. A guerrilla must be short-footed, like a goat. Goat? I thought we were like a crab. No? Binga. Вітанки. Що там кинулося на мене? What's up? What's up? You want to find the legend? Head up into the mountain. They don't Та зрозуміло. Зробили нам випробування. Ніщо собі на схованку зробили. Need to get up there. Это что, пуманейкается, что? I'm at the waterfall picture. It was taken after a bloody battle. 3 days of hiding paid off when a platoon of paratroopers landed right in our kill zone. Planning and patience are guerrillas' best friends. So is a handful of grenades. The waterfall ran red that day. You know with all the blood. Суп, ага. From the soldados we killed. Because it was a lot. Yeah, I get it. Так. Куди ти мене зараз посилаєш? Не зрозумів. Далей наверх, я так розумію, ну. Яны, слухайте, тут уладкаваліся, як гэтыя наві, памятаеце? Сярод прыроды. Мы все такие добрые, с природой живем на одном боку. Feel like a goat, he says. Водоспады, живёлы. Looks so peaceful from up here. Не кажи. Настолько мирно, что усраться. Fucking show-offs. Не подобно нават на партизанщину ніякую. Так,
Цахейлу. Во-во. І караскаєшся тут ще навошта. Так, і нам треба розкачатися, чи що? Так, зіплайн зрозуміло для чого. А, усе, ось нам туди. Чапляйся, блядь. Так, заебал. Навельми у тебя выходит, як я побачу. Это справа. А я другого аватара так и не поглядел. Та и не варто. Там лайно, а не фільм. Кажуть, що третій такий самий буде. Я зараз кажу, що про те, що каже сам режисер, який здимав і першого, і другого. Слухайте, а як туди зачепитися? Сюди тоді зрозуміло, а туди? Так. Хто це придумав все, га? Туди ж не скочиш, правда, по зіплайні я на вниз просто потягну. Тут же ж нема опції, як... Что такое? Что ты будешь робить? Кэмерон казав, что его фильм лайно? Так. Ну, гляди, як он сказал, что калі мы здымали другі аватар, то мы разумелі, што ён павінен быць нечым такім сярэднім паміж трэцяй часткою і першаю часткою. Мы ўзялі, стварылі свет, які павінен быў адрознівацца ад першай часткі, і набрынялі яго нейкай гісторыі. То бок, па факце, што ён сказаў, слухайце, нам трэба зрабіць 3 фільмы, у нас ёсць замова, перадзамова на тое, каб у нас было 3 фільмы. Калі мы ведаем, з чаго мы пачалі і чым мы скончым трэцюю, то вось з другім мы просто ўзялі лакацыю, накінулі туды абы што і просто зрабілі яго, выпусцілі, вось і ўсё. Разумееш? Ён жа ж не сказаў, што... Так, слухайце, нібы... А, о, бляха, ўсё. Побачив, куди лізти. Посвітліло, то зауважив. Туди не. Зіплайн використовувати. After the war, that path became a famous hiking trail for sweaty turistas. They'd visit our Що за труси тут льотають? everywhere, take photographs of us like we were animals in a zoo. So we might have accidentally lit a few dynamite sticks and might have accidentally blocked the trail. Then I might have to accidentally unblock it. Exactly. Love it. Так. Все ж таки кудись тут треба лізти. Я вось з гэтай сеткою не разумею як і што. Ты, бляха, што хочаш рабіць з гэтымі? Спрабуй здагадацца, куды яны цябе накіроўваюць, што трэба рабіць, за што чапляцца. Тут тушка полетела пригожая. Так. Ну мы тут, добре. А, стоп. Гэтыя каменьчыкі, яны ж разбураюцца. Яны ж трохи по-іншаму нават выглядаюць.
Ведаеце, у чым прикол? Тут па-іншаму не здабыць птушку новую сабе. Я выбачаюся. Я насамрэч, я добры. Я такім не займаюся. І што, нам скакаць туды трэба? Ти, бля, серйозно зараз? Куди гэты зіплайн ён надол цягне? Ой, чакай, дзе сцежка? Нам налево. Холера, ясно, что отбывается. Ха. Could really disappear up here. Would make an army blind. Baby. How is the air both thick and thin at the same time? Below. Таким каменчиком у голову прилетело, і він пішов собі далі. Натуральний партизан. Отбитий. Заважили, як мені труси пропхали. Это не трусы, это быки натуральные. Okay, I'm at the next picture. Let me guess. Guerrillas are like sharks. Deadly predators with knives as sharp as teeth. Actually, that rock just looked like a shark. Who's the one dangling underneath it? That's Lucky Mama. We never knew when the soldado would find our camp. So we had to secure fast ways up and even faster ways down. Lucky always volunteered to be the first to test the lines. Brave. I hear you're brave too. Clara told me about you. You know, I also grew up without a mama or papa. And you still became a legend. Many guerrillas are orphans, baby Tigre. But it's not our parents who define us. It's our actions. It's like therapy. Психологічна допомога хутка. Так, ось цікаво, направо, налево. Пакуль што просто уперед. Но мы дошли. El Tigre. I'm at this dot. Гільєрмо Лобо Ернандес. Штосьці ён зусім нядоўга пражыў. Revolutionary, a warrior, and a dear friend. Killed in combat when we stormed Esperanza in 67. Yesterday was the anniversary of his death. That explains the hangover. Every year I drink 2 bottles of rum. One for me and one for Lobo. You never lived to see a free Yara? To be honest, neither did I. This is the last pick. Felicidades! You're at the top of the world! Now get down here! You're missing all the fun, baby Tigre! Куди? Чому на мапі не показуєш одразу? Мені ж сюди. 88 метрів. Ось цікаво, там стежка ще одна. І зубами об эту браму. Лясь! Є! Ось наш лагер наступний. Just forget it. But what about the block? І танк. Heads. And your sister. Щось тут. Кофікан.
Во, до речі, ось гэтыя прышпільныя задачы, вось такія з такой пазначкаю, але гэта мы ўжо будзем рабіць на наступным стрыме. Зараз мы гадзінку пагуляем тут у асноўную гісторыю. Раслінаводства. Музыкі, ты глядзі, як іх весела. І нічога. Ага. Scribbled note. Так, і штосьці там ще ўнізе. El tigre! Hola, Danny! Ну, ала, Дані, як дзядуля. What the hell? You're trapped. Death is staring you in the face. What do you do? I've been kicked in the cojones 1,000 times. I haven't felt them since 72. Never do that again. What? Mi caso su casa, baby tigre. Come on. Me and the family. Lucky, my nose is broke again. I'm not your fucking mother. Lucky mama. There are people out there who are actually hurt. I am suffering. Ay, easy, mama. Herpes doesn't count. Meet Lorenzo Canseco, poet of the legends. Well, I sense the hot blood of a fighter. Lorenzo. And of course, you know Lucky Mama, heart of the legends. It's not broken. Really? I felt it go crazy. Merda! Another patient? Looks like La Moral to me. I'm Danny Rojas from Libertad. The new fist of the revolution. No, Clara sent me. Libertad needs the legends on her side. Heroes to believe in. To fight another Castillo? He's exactly what Yara deserves. Buena suerte. Sorry, one revolution was enough. Комусь Like так. Clara was wrong. Have faith, Danny. They just need to get to know you. Come see me when you get settled. My baby tigre. Бебе-тігре. Прышпільныя, правда, гэтыя вобразы, якія стварылі юбісофтаўцы. Я ось не разумею, як яны лажаюць вельмі даволі... Ну, не вельмі, даволі часта з Star Wars'амі, з Зорнымі войнамі. О, 10 ўзровень. І пры гэтым пры ўсім яны робяць такую ахуенную гульню, як Far Cry. El Tigre is the only one on board with Libertad. Do whatever you have to and get them to join this fight. The people need heroes to believe in. I just hope they still want to be heroes. I am talking about momentum. Так, чакай. Don't feel it. Так, Яран Сторы гэта мы потым зробім. Можна паглядзець. Спачатку гэтыя здымі боя на мяне крыху бесіць. Гэтыя вось клічнікі. Філі Мэджик, дарэчы. Дзе трэцяя? Вось дзе... Мы недзе проста прабяжалі паўз гэты дакумент, і зараз хер яго знойдзем. Хер некалі, карацей. Так, о, чакай, што ў нас з'явілася? А, вось тут. Блакітны. О, вось гэта мне падабаецца. Хай гэта будзе. То чорны занадта дэпрэсіўны. Так, а гэта УЗІ. Гэта не цікава. Оля. Так, а што яшчэ смачна у вас ёсць? Там што, у вас пеўні б'юцца? Я правильно разумею? Косці? Не, гэта не пеўні. Слухайце, Inside the Mind, Lost Between Worlds, Coming Soon. О, гэта ж галоўныя героі мінулых частак. О, вось гэты вось шаленства. Ты ведаеш, што такое сапраўднае шаленства? Класічны. Так, добра, даведаемся. А тут у вас што? Доміно? Так, Turn-based game Matching Dots. О, боже, я не умею гуляць у доміно. Ха, курва, куды я полез? Чакай. Можа хаця б патлумачыць, як гуляць?
Я калі быў малы, зусім малы, дзед мяне спрабаваў навучыць. Але я не паддаўся, я не навучыўся. Let's rumble. О боже, мне тут яшчэ трэба неяк выбраць. З чаго пачаць? Што гэта, 8? Давай. Let's see what you do with that. З таго канца, правда? Давай. How about this? Yeah, get worried. І Q. А што мы можам памясціць? Там 4, тут 4. Ты глядзі, нас хутка зачэпяць. You're in trouble now. Scared now? Не разумею, я просто... Ты што я раблю, навошта я гэта раблю? Тупо націскай Q і ўсё. Усё? Ты аут? Не. Oh, yes. І што? I pass. Can't go. Oh, yes. 4. Бум. Boom. Take that. Гэта я першы сказаў. Не паўтара за мною. Deal with that. I pass. Yeah, get worried. Try harder. Can't go. Yeah, get worried. І што далей? Ну его. А у меня яшчэ ёсць. Proud of yourself. А навошта яны так ляпаюць па гэтым стале? Што гэта ім дае? Бум. Nothing. Not that good. Oh yeah. Усё? Me cago en su madre. Зразумела. Не, дзякуй. Карацей, проста пазбаўляйся костак сваіх і ўсё на гэта. Усё не надта хітрасна. Добра, хадзем, зробім задачку. Got a mission, baby. Давай, тигр. Okay. We want these cranky old guerrillas to Take help your Libertad. medicine. We need Lucky and Lorenzo. Remember the 3 guerrilla principles. Always be moving. Always be on guard. Always kill your enemy before they kill you. Мудрые слова. I feel much better. Так, чакай, а тут ёсць у нас на гэтай базе... О, ёсць. Выдатна, тое, што трэба. Так, і тут, дарэчы, яшчэ ёсць гэты скарб, ён завецца. Ведаеце, што на гэтай базе можна сабе палепшыць умовы. Ідзе гэты чалавек, які гэтым займаецца. О, ось ён, штось такое бачу. You want to hear a joke? Depends. Не хачу. Finally. Так, вось. Бачыце, гэтыя 2 ёсць, а засталося гэтыя 4. Так, Bandidos Barracks, Hunter's Lodge, La Cantina. Давай гэтыя. Усе астатнія гэта бессэнсоўныя рэчы, якія можна паляпшаць, але першыя 2 хоць нейкую карысць яны неслі. Depends. Is it one of yours? Or is it a good one? You saying my jokes aren't good? Guerrilla. Давай. О, ты ще закритий. Медицин потрібен. І тут... Can you use power tools? Хоча б так зробимо. Там потрібні ліки ніякі. Фармацевтика. Так. Знову я згубився. Сюди. Так, і тут так само, все.
house here, зразумелым. no? Like a fucking five-star hotel. Это не тут, не тут, не тут. Wow. Так, чекай, где геликоптер стоять? Можно мне сюда? Куда сего? Что за геликоптеры у вас? Я могу себе выкликать? Да, вот самолет можно, а где у их тут узлетно-посадковое штось? Не, тут нема у меня этой брейки. Малой. Так. Давай, поворачиваем. Где моя задача? Куда я наподелась? Так, у правый бок, праз гору, я так разумею. Так, там дорога, давай у поля сядем. Все. Успокойся. I'm working on it. Глядя, кто тут иди. Что вы тут бодяетесь? Понаехали, бляха, слухай. Треба будзе знайсці, дзе там гэтая антыпаветраная прылада. Што адбываецца? This looks like the drop. What a mess. This is too easy. ¡Que volá! Who are you? We're La Moral, and the Leste is our land. Our land, our medicine. You practice that little speech. Yeah. This is property of Libertad. Ah, Libertad. Knew you would come begging for our help. We should be fighting Castillo together. I'm Honron, second in command. Honron. Что стена занадто белая нейкая. 3, 4. Nice throw. Name's Danny. Danny Rojas. Uh-huh. Company! Over there, by the chopper. Batter up. I see them! Granada! Don't give up! We're close! Где там хто ще? Хтось один подається, вижив. On it! Gracias! Keep fighting! Come on! Don't stop! Так, хто тут був живий? Shoot them down! Keep pushing them back! Малий, тримайте їх.
Шмирить. Кольки їх тут? Ой! Глядя, хто прилетів до нас. Почекай, де це відео. Вижила та ці рятувати треба. Ух, налетели. You've got talent, Як мухи на лайно. Yelena needs these supplies. We got wounded. Yelena's your boss. Yeah, she's gonna kick my ass if I don't come back with something. Well, Clara's gonna try to kick mine if I don't bring this to the legends. Libertad wants the legends of 67, Half of Guerra thinks are dead. Oh, they're very alive. and half of La Moral thinks they're full of shit. But I majored in history. They paid in blood to put Anton's papa in his grave. Tell you what, you give me these supplies, I'll introduce you. Ah, coño. Yelena's gonna kill me. But at least I got to meet the legends first. Now, Danny, you get us a chopper. Then we can talk supplies. Welcome to La Moral. Там стоїть, про дорогу. Забирай. Яка дівка пригожунка, ну? Спартуха. Чекай, а де тут ще скриня цікава? Next to an old Spanish military tower along the western coast. Ось. Так. 600, чекай. А де ми покинули геликоптер? А, ми там покинули, і ми на ним ніяк не перелетим. Простое, що тут у нас суперповітряна зона. Ну що, сідаємо? Де моя брика? Gonna grab a ride. Давай, соступай. It's just how I like it. Gracias, gracias. Так, ну что, ось сюди хочу. Полетели. Так, спиніться. Ніякого там хамульця нема ручного. Як можна було поставити. Стоп. А у нас тут уже есть задачка. Got something for What do you got? Patriotism doesn't pay enough. Here's where you'll find the supplies, guerrilla. Gracias. Та не, суплай это такое, видиш. О, Гуапа з'явився.
Як справи? Can't fly here. Got to find another place to take off. Так. Ти мені зараз усе тут пошкодиш, собака. Зяпу забив. If I take off here, they'll shoot me down. А ведаєш що? Я бачу, там скриня є, гэта реліквія, до речі. Be careful. There's an enemy chopper creeping the skies nearby. Just make sure you're not underneath when I shoot it down. Ось недзе тут. О, прилетів. Ось, маленечка. Так, ну что, где это ворожий геликоптер? Як ти там ще живий? Шмяк. Что такое? На. О, гляди, зараз гуапа возьму на себе їх. А где гэтая поскудь, яка стреляла только что в меня? Шипися. Гуапа, фас. О, бежить. Что, він шипить на його. Атакуй! Давай, фас. Ну, гуапа, ну... Ну, це ж алігатор. Давай! Слухайте, а може у їх розмова ніяка, я не ведаю там. Сам дурак, ти дурак. А файлок ёбнутый с кураны. Рогатая скотина. Заебали. Разобрались, короче. Знову, слухайте, я не продуху не даюсь тут. Attention unidentified pilot. This airspace is restricted. Land now. Shit! Так, а коли мне треба гэта... Ничто собі, ось гэта задачку мне повесили. Треба лететь ниже радару. Ха-ха. Цікаво, такого ще не було. Подрубаем полет Валькирии. Не, мы высоко летать не будем. Бачиш, тут у нас антиповітряна гэта заслонов їх. Palapinga, el tigre, fist of the revolution. You gotta Ой, start фанатка яка, ти погляди. Honrón. I'm with La Moral. La Moral. Terroristas. Honrón, this is Loren. I know who he is. I think the word he's looking for is guerrilla. You're not guerrillas. You're a street gang. At least we're not hiding on the mountain while the world goes to shit. Have you seen what's going on down there? Go, check out a Biovida facility. I dare you. The legends don't take orders from anarchists. ¿Entiende? Enough, Lorenzo. No, you know what? Fuck you. La Moral is keeping these supplies. This is our revolution, not yours. A farmer got caught in the crossfire today. Took a bullet in the stomach. Without this, he won't make it to tomorrow.
Lucky mama. A lot of the bullets I pull are from La Morale. There is a difference between playing with guns and fighting La Revolution. El Tigre. Ось так. Слухається я як мамку, це правда. If these abuelos want to live in the museum, Одним whatever, воком керує усіми. or maybe I borrow some souvenirs. Talk to me when you got a minute. Так. Мне вельмі карціць, каб знішчыць гэтую ПВО, якая стаіць тут недзе непадалёк. Так, бо мы выляталі. Чакай, куды мы выляталі? Мы падымаліся, ляцелі праз гору вось тут, мабыць. Бачыце, пляцоўка гэтая больш-менш падобная на праўду, так. Ну, карацей, недзе тут яна павінная быць. ПВО гэтая. Добре, прийняли. Давай. I've got our next move. Давай. Those medical supplies will put a lot of guerrillas back together. Gracias. Lucky appreciates them too, even if she doesn't show it. And bringing La Morale was smart. This camp needs young blood. Shakes things up. Now we need to work on Lorenzo. Half the abuelos out there hang on his every word. Honron said Lorenzo should visit a BioVita facility. But getting Lorenzo to do anything is like pulling a tank through the mud, sideways. I'm going to give him a little reminder of what we stood for. And you are going to bring the BioVita to him. All you got to do is tiptoe in, take photographs of anything suspicious, and get out. For a so-called research facility, they have way more guns than lab coats down there. They're hiding something, baby Tigre. And we're going to slap Lorenzo in the face with whatever it is. Hope you have good. Вивідувальна місія, коротше. Зрозуміло. No filter? А далеко? Фасилити. Яно тут. Яно під обороною, мабуть, антиповітряної гетей. Добре. Так, сюди. Дівчина, ми з тобою потім. Почекаєш. Так, летим. Так, ось яны палі, до речі. А мы былі вось там, падаецца. Амаль што 90 градусаў туды. Зразумела. О, скриня. Так, ён казаў выведаць усё, так? Who? Her name's Gabriella. She's a girl from the fishing village. Used to bring us food and supplies. Lorenzo used to tease her for her tattoos and her crazy hair colors. We loved her visits. Until one day she told us she had some good news and said she'd be leaving Yara. That was the last time we saw Gabriella. My name... Taking photos. Так у нас же ж є смартфон. X. О, божахне. Вязніков треба буде здимати. That was the last time we saw Gabriella. My neighbor thought he saw her at that BioVita place. Tattoos and colorful hair. I'll keep an eye out for her. Gracias. I'm worried something terrible has happened. And you hear the word paradise. What do you see? Do you see fire and blood? Do you see suffering and pain? This is what the murderers of 67 would be out of the revolution. Так, добре.
Eject printing, добре. Это на тим боку, не? Так, на тим боку. Тут ще щось? Шиковно. Ми знайшли ще одне ПВО. Холера. Не. Нема. Мене нема тут. Великой проблемы у типкам завалить усіх нема, але ж... Тут щось було, я пам'ятаю. Security report. Так, ну шкода, что не завалить так, как не выкликать. Тут ще хтось тебе. Так, хтось внутрі ще є. Не йди зверху. Чалік стоїть, мабуть. Sounds came from in there. I've got a bad feeling about this place. All this bullshit about treating cancer. What are on you? They're using humans like rats. What are you testing? Castillo's not going to get away with this. I need more pigs. Ось так ось. Подвопитний у їх тут. О, гляди. Містер Тінкер, вітанки, вітанки тобі, шановні, вітанки, хутенько. Так, чекаю, де моя сніпка? А, я змінив її, ну так. Коль що не бачу нікого. Так, кидай гранату. Чекай, зараз зроблю. Зараз зроблю. У мене є одна думка тут. What is that red smoke? Во. I think I'm going to be sick. Castillo, you fucking monster. А! Так, одного забив. Забив.
Гэта знішчыў. Моя павага, дзякуй. Чакай, недзе там стаіць, во. Ты што такі хуткі? Як панос, бляха. Вы бачылі гэта? Пазбаўляюцца цел у гэтым вось водасховішчы? Шмурэнна. Шмурэнна, мне падабаецца гэтая гісторыя ўся. А ну давай. There's something under the water. What the fuck is in the lake? Binga. So many. От табе тут раздолье, слухай, ну. Need to take a picture for Lorenzo. I think I'm going to be sick. Castillo, І он тут поселіцца на ўсё жыццё. I need more pics. Бо ў яго тут ежы на 5 сваіх жыццяў. Those look like cages. But for what? Блять, что там такое? О божах, тут яшчэ ўваход такі дзікі. These people are sick. Really sick. А ў іх шаленства ці што? This should be enough to convince Lorenzo. Да. Як жа наўродскі вы... Дзе Twitch дай рэкламу? Прабачайце. Але рэкламу патрэбна глядзець. Альбо капейчына, альбо рэклама. Давайте так, шчыра. I don't know what to tell you. Усё па справядлівасці. Выдаў. Я разумею. Наўродскі выдаў базу. У сэнсе, што ён там зрабіў ужо? Я апошнім часам нічога не чуў ад яго. Антон Кастильо. Все, вяртаемся на базу нашу. Выступ да дня кадэтаў. Трэба паглядзець. Эх, раней Brave, U-Block, Origin блокавалі рэкламу на Твічы, але не зараз. З маскалями не може бути ніякої домови. А, ось що я сказав, цікаво. А навошта гэта яму? Адсутність домови мається на увазі. Чекай, не туди. Шкада, што ўніз не паглядзець, калі сядаеш. Абавязкова. Першыню са мною жанчына такая спартовая, хоча паразмаўляць, а ў мяне на яе часу няма, уяўляеце сабе гэта. Так, дзедусь, глядзі, што маю. Дед засуджаем, ты ж на Твиче. А про что? Что не так? Что я не так сказал? Все нормально. Я ничего кепского не сказал. Больше хлопцев подали. Это без сорому нема у тебе. Не. Мне Клара больше подобается. Вот из усих прямая цитата. Та ну, я уже гэта, я пропустил мимо ушей, выбачай. Война скончена. Что?
А чаму паэт тут адразу заскуголіў, што трэба вайну скончваць? Што? Я не зразумеў гэтага дзеда сівога. That sucks. I heard she was a badass back in 67. Так, проста нармалёвы мужчынскі секс ніякага гіст. Зачапіліся, бляха, хлопца. Не, вы свае вільготныя гэтыя мары пакіньце сабе, калі ласка. Чаму вось гэты сказаў ніякай вайны? Ты што, ёбнуты, дзед? Musician Old Journal. Карацей. Ну што, пабеглі да цыцак, якія нам не паказваюць у гэтай гульні чамусьці. Я вось зразумеў зараз, чаму Ubisoft не такі папулярны. Давай. Яны цыцкі не паказваюць, вось што. Вось гэта адзінае, чаго бракуе гэтай гульні. You need to talk to my boss, Yelena. And you need to see our operation up close. Swing by El Agujero. It's La Moral's badass headquarters in Concepción. Say this password to our doorman. Muerto el perro, se acabó la rabia. Давай. I'll tell Yelena you're on your way. 3 кіламетры. Слухайце, я б хацеў паляцець насамрэч, бо гэта вельмі зручна, але ж нам трэба ехаць, нам трэба вывучаць гэты рэгіён. Калі хто не ведае, гэта Wingsuit. І ў дрэвы. Цікава, пакуль я лячу з дапамогаю гэтага касцюма. Я адчыняю гэту мапу ці не? У нас, бачыце, пад намі нейкая сядзіба. Аж мрэць. Так. Цябе ў Балівіі. Ты ўпэўнены? Я штосьці не ўпэўнены. А што мне рабіць у Балівіі? Ron, I'm looking at a church in... Where am I? Savannah. Basilica de la Virgen. That building should be celebrating his birthday. He's 100 years old. I'm not seeing a party Куди ти полез? Castillo started renovations. A couple of corrupt priests and, well, it's shut down. Shit. I was baptized there. A lot of creepy Yankee priests came through that place. Come mierdas. Карацей, адметнае нейкае месца мы тут сабе знайшлі. Ага. А як залезці на самы верх? Трэба было сядаць неяк на парашуце туды? Бо там скрыня знаходіцца, якая мяне цікавіць. Бляха, хто ж ведаў? Каб я ведаў, то я б не ляцеў так, ну добра. Так, выходзім на дарогу. Выклікаем аўтамабіль свой і едзем далей. I need a ride. Ну, выходь, мало, давай. You called for this? Ага. Nice choice. Thanks a million. Так, гляди. О, боже, ну як далеко. Ну что? Поехали потиху. По дороге, может, что-то еще знайдем цікаве.
Чуєш ти? Ти ж до чоловіка доєбався. Help me out. Бежи. You got it. Hola. Danny, the farmers in Fernando municipality has been extremely helpful to Libertad. And now they are getting a lot of pressure from the regime every single day. What can I do? You should talk to Senora Toca and see what she needs. She's the president of the farmers collectives there. I'm on it. She just told Libertad that her farmers are about to break our agreement. We really need these people on our side, Danny. Danny, What's up, Їх Moro? кольки дзвонков. Капці просто, стільки телефонуванню. she's mad smart. Computer science major, programmer. Так, знову. Ну, картувати треба сумлінних партизанів. How did a programmer become a guerrilla leader? Guess you didn't see the video. Before there was a La Moral, Admiral Benitez executed our classmates. Binga. They got that on video? No. The next day, soldados stepped to us at the funeral. Elena led us in the fight. We took out like 100 soldados. That shit was on video. 100 soldados. Okay, maybe like 50. 15. Как вас пиздела, девчина. Literally, he's pissing and he doesn't see me. I'll call you back. Ой, Danny, where you at? Getting close. аваль випадково. So you know, Yelena's the big boss. I'm team captain, and you won't be able to miss Gilberto. Why? Who's Gilberto? Only the most fabulous spying on Yara. You can't even fart in El Este without Gilberto's network hearing about it. Spies and hackers. La Moral sounds like the real deal. We don't fuck around. And if you've never been to Concepcion before, the place has got a curfew. When the sun goes down, soldados come out. Thanks for the heads up. Coño, I got a helicopter on my ass. Call me when you get there. I'm at Concepcion. How do I find La Moral? I'll send you a pic. Show no one. What are you sending me? It will help you find the door. Don't forget the password and remember, curfew. Столько всего наболботали, я нават полову не запомню, покуль ехал. Что ты хочешь? Right? The internet is shit, and I don't think I've ever seen a car made in the last 2 decades. I mean the outcasts. Labor camps. It's like we're at war with our own. Так. Muerto el perro, se acabó la rabia. Welcome to El Agujero. Try anything, and I'll cut your head off and use it as a football. Nice to meet you too. My name's Danny. Alfredo. Я пропоную дати йому по зубах.
За такую нахабность. Як він гості зустракає. A week ago feels like a month ago. Might be time to swap out people. Гоа, походим. Може спотребиться твоя допомога. Так, варштат усілякі непотрібні. I need 6 volunteers. О, ще одна мала. Big Jorge and Anna's gangs are probably on the ship. You're Yelena? Mierda. Єлена Моралес. Danny, Дай-ка right? Where's my medicine? пі больше ніколи не мог вам. Не кажи, ось есть такое жадание, как с тобой так не витались больше. What could you possibly want from them? We need more than bullets and guerrillas to take down Castillo. Like it or not, Yaranos love the legends. Clara Garcia loves her politics. Good luck getting those abuelos off their asses. We could use La Moral's help. You know why Clara never told you about us? Because to her, we're just a bunch of kids playing with guns. She loves to talk about the future. Так вы есть дети, алло. Погляди на себя. Castillo who lost his dick. So you have a better plan for Yara? Bullets first, politics later. You said you needed volunteers. Admiral Benitez got the jump on us a couple of hours ago. She's holding my people hostage on a cargo ship. I'll go. Alone? Дані, ти йобнутий. Consider us even for the meds. А ні, я здимаю своє питання, відомо, що ти йобнутий. Я тільки з'явився, бляха, гляді, герой. Там, каже, на кораблі, бляха, мої гети, закладники. І Дані такі, я пойду, чому ні? There's a farmer at Carbonell Farm. He can take you О, карбонара я віда. La Moral. Someone upstairs can tell you how to get there. Better hurry. I don't know how much time we have. Достатково, не нуді. Я тут, бачиш, справними речами займаюся. Вивчаю, що у тебе є. Ла Мораль. Ой, не кажи, нудота. Хто придумав таку назву? For real? Із ноги тобі, на. No shit. Ом. А де Ампер? Вату катається з Ампером? You saving our people, right? That's the plan. I know a farmer with a helicopter. У нього who can було fly you 0 up to метрів ship. написано над головою. Я подумав, це його на ім'я Ом. Дебіла кусок. Take all Dirasol. Be nice Та to ти шо, яка я пригожу. Стой, я на тебе поїду. Go. Don't worry. I'm a friend. You're with Libertad? I am. I think it... Where are you going? З тобою. Yeah. I think it would be great if we joined forces. Yeah? We've been fighting and we've been winning. But Admiral Benitez will always have more than we do. We kill one soldado today. Tomorrow they get replaced with 3 more. And when La Moral people die, there's no one replacing them. Nadie. On top of that, these farmers and the people just trying to survive don't want to fight. We need fresh blood. Real fighters. What about getting the legends to join? We tried. None of those abuelos want to fight. I heard a lot of them even support Castillo. You heard wrong. Well, I don't see any abuelos fighting now. I'm working on it. So, how do these farmers get a helicopter? They built it from the parts the ones we shot down. Bing. These farmers are 100% on our side. The other farmers are not? Some are. Some are with Castillo. You think we can get them on our side? We're gonna need them. Only when we're going to liberate El Este. Maybe when they hear Libertad is fighting with us. What's going on? Зараз, чекай, я бачу, тут реліквія ніяка лежить. Треба взяти. У вас тут у вёсці шмат луту. На що я на у вёсці? Що ми там? Бобера. Бобер знайшли ніякий. Хоп. You going to save those people? Yelena, Ні. come. Do you wanna lift to that boat? Let's do this. Get in. Get in. Get out of here. Take
Да что ты там хотел сказать мне? Сброю в руки, полетели. My name's Calixto. Danny. I'm going to be careful and stay low. I'll get you as close as I can. But where did you learn how to fly? I did my basic service as a pilot a couple of years ago. I got kicked out for calling the captain a come mierda. Come Out mierda. of the ground forces. Turns out drill sergeants don't like getting punched in the throat. Good to know. I never seen you before. Hostage. When did you join La Moral? Где? Wait. I was told you were with La Moral. I'm doing this rescue as a favor. I'm with Libertad. What can you tell me about La Moral? Як намагається, як старається, бачите, пливе за нами. They call it Maldito. That the real name? Yeah. Some Spaniard named it back in 1490 whatever. Couple of months ago, Admiral Benitez decided to make it illegal to go to the water and fish. The people protested. Benitez executed half the town. So what does La Moral do? They tracked and killed every last soldado who did the executing. And I'm not talking about guerrilla ambush jungle shit. I'm talking about following them to their homes and slitting their throats while their families slept. Assassin shit. These Не kids are кажи. smart, coordinated, and cold-blooded. Sounds like it. Чал, давай ближе, что ты петляешь That's your тут? pass. We keep tabs on military convoys passing through there and report them to La Moral. Seems like they run a tight operation. These kids are on the ball. Yelena is more organized than the military. La Moral's got our back. When Admiral Benitez started getting rough with our families, La Moral got rough back. Killed any soldado who dared to step foot on our lands. Pretty soon, they stopped coming. Так, раз. Все, только одна сигнализация у них. Ship! I can't get you any closer. This is great. Gracias, mi amigo. Good luck saving those people. Давай. Воу-воу, не то я. Не то я, полетели, но... Да, не. Я б, до речі, на нос сів би лепш, бо там сигналізація есть. En posición. Cambio. ¡Un cadáver! ¡Lo entiendo! Gotta get spotted. Kill them. Nadie viene por... Кто их там стреляет? Блядь, где-то лезь дурные дробины. Так, тут не вывести. Давай, алло. Що це зараз було цікаво?
Ще хтось живе? Да вы что там, сами по себе нарожаетесь, это что? Где тут зверы? I'm on the ship. I freed as many as I could. Hang tight. I am sending boats and backup. Gracias. This is Admiral Benitez. To the fake Yaran terroristas, I have you right where I want you. At this very minute, military forces are heading to your position. I recommend laying down your weapons and taking one last look at a nation that does not want you. Instead of peacefully serving Yara as outcasts, you will die. Right here. Right now. Что отбывается? Чекай. Так, один минус. Так, завалился. Defend la morale. Nie, już nie szmat, słuchajcie. Тяны все. Запарковался на палубе. Where are those boats, Yelena? They're waiting for you to clear the air. Can somebody tell those planes to hold still?
Что тут Шеню все? Reinforcements are on their way, Libertad. God, I should have called earlier. The boat should be there any minute. Keep it up. Так, там только прожекторы, а тут что? We should use the escape boats. Before they send reinforcements! Get in the turret! Давай, малый, полетели. Ты заебал, у тебя хп уже не было. Пігулки он з'їв і все, відхилявся. Своє. Это что за кулемет таки у нас? Блять, не могу. З гэтою технікою. Добре. Reinforcements are on their way, Libertad. Go! Before they send reinforcements! Reinforcements are on their way, Libertad. God, I should have called earlier. Before they send reinforcements! I'll drive! You shoot! Give up! О, набої, до речі, відновилися. Та ти що, вже ця війна була зараз? Yelena, it's done. Your people are safe. I heard. And even for the supplies. Fuck yeah. Need me for anything else? Come back to El Agujero. Shit is getting real. We need to rally our people and talk next steps. Dale. О, каратей. Это было жорстко. Так, мяркую, што на гэтым мы скончым на сёння. Акурат такі першая гадзіна. Усё шыкоўна. Так. Але на пачатку, а куды мяне цягнуць? Сюды. Bullet points. Go back to El Guero. Давай.
А мы не можем, до речі, перенестися. У таким випадку, що треба сісти в машинку. Эй, это моё. Моя брика. Sorry, guapo. No crocs allowed. Настрімився і пішов глядіти «Оно». Зараз доїдемо туди. Та-да-да-да-да-да-да. Вау, чекай! I've met La Moral. Why didn't you send me to them first? La Moral. Last I heard, they were a small group always on the edge of falling apart. They're doing more fighting than the Legends. Okay, but watch your step. La Moral has a bad rep, and I don't want Libertad's name to be dragged down with him. I'll keep my eyes open. La Moral, Legends. Поглядим, что из этого будем. Серьезно. Понаставили воеровниких. Ну? I heard you kicked Benitez's ass, Danny. I wish I could have been there. But my battlefield is right here. Сучасні авери. What's happening? Meeting on the mound. Some of our friends want to quit early. Okay, listen up. This isn't worth killing for. Sure as hell isn't worth dying for. We're young. We should be out there drinking and fucking and skipping school. Woo! Our parents and grandparents already stole our future. Why should we give a shit? That's what I used to think. And then one day, Хуёвый Admiral початок. Benitez walked into my classroom with a gun. She called on your name, you came to the front. One by one. Alvarez, Bermudez, Carrillo. The Admiral read their crimes. Protesting, handing out pamphlets, liking a Clara Garcia post. Fernandez, Jimenez, Peña. I learned a lesson on my last day at school. You can either be on the right side of history or the wrong side of Castillo's guns. Wise words, young guerrilla. La Moral taking new members? Depends. What? Is there an age limit? I will bleed for La Moral. If you take me. Дед ошалел. Viejo. So how do we take out the Admiral? Push-ups are the first step to victory. The Grand Hotel, Danny. That's the key. I got a convoy I like to make friends with. No. We need Carlito. Push-ups never lie. Ну што, гэта бясконца, мне падаецца. Мы сёння такім чынам не скончым ніколі, калі будзем працягваць. Усё, вось на гэтым зараз усё. Мы будзем далей гуляць у Far Cry у пятніцу. Чацвер у нас будзе Евротрак. Заўтра, калі ўсё ў мяне атрымаецца, будзем гуляць у The Long Dark. Ой, выбачаюся.
Вибачаюся, бо у меня взлетели мои наушники. І все, на место. На гэтым скончым. Давайте зараз паглядзім, куды мы можам пайсці на Твічы, калі можам пайсці на Твічы. Ралев, усе на месцы. Кірісу. Давай, пашлі да яе. Курісу. Ці як яе клічуць некаторая курыска. Значыцца, пойдзем да яе ў рэйд, а з вами надоўга не развітваемся, спадзяюся, пабачымся заўтра. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце волю беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Вось, ставьте падабайкі, подписывайтесь, хто яшчэ не падпісаны. Усім пакуль.